Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами праздник Дмитрий Гурневич, у нас связи со мной из Вильни, дорадца Светлана Тихановская, Франек Пачорка. Прывітанне, Франек. Добрый день. 22 лістапада ў Вені мае адбыцца ці распачацца міжнародная канферэнцыя па ўрэгуляванні беларускага крызісу. Дакладна невядома, як яна называецца, і дакладна невядома, што на ёй будзе абмяркоўвацца. Магчыма, ты прыадкрыеш трохі таямніцу, можа, ты ведаеш, што гэта за канферэнцыя, і ці гэта той самы круглы стол, пра які так шмат штаб Светлана Тихановская, да і, в прынцыпе, апаненты Лукашэнкі гавораць ужо цэлы год. Пачынаючы ад красавіка, мы прапаноўвалі розным краінам еўрапейскага звязу і не толькі ўзяць на сябе арганізацыю канферэнцыі высокага ўзроўню. Канферэнцыя, якая магла б пракласці шлях для вырашэння крызісу. Звычайна дыялог ці перамовы яны не пачынаюцца на пустым месцы, трэба правесці цэлы раунд кансультацыяў, сустрэчаў, каб зразумець, дзе там перасякаюцца погляды, дзе што можна вырашыць. Як правіла, лідары дзяржаваў адразу не прыязджаюць на перамовы без папярэдняй падрыхтоўкі. І канцлер Курц, а потым канцлер Шаленберг пагадзіліся ўзяць на сябе адказнасць за такую канферэнцыю, прызначылі 22 лістапада як дзень пачатку такіх размоваў. Ці стане гэта пачаткам перамоваў, яшчэ рана казаць, але тое, што гэта стане нейкай дыялогавай пляцоўкай, відавочна. І акрамя самой уласна канферэнцыі, якая працягнецца ўвесь дзень 22 лістапада, будзе яшчэ 6 розных мікра-івентаў, круглых сталоў, дыскусіяў на самыя розныя тэмы. То бок 2 дні, 22-23 лістапада, нас чакае цэлы шэраг дыскусіяў і інсайтаў па Беларусі. Штаб Тихановскай будзе там удзельнічаць, так, з першага дня? Мы пакуль не атрымалі афіцыйнае запрашэнне, хаця сама Светлана Тихановская ініцыявала правядзенне этой канферэнцыі, але фармальна арганізатарам з'яўляецца МЗС Аўстрыі. Мы чакаем такое запрашэнне, і, безумоўна, прадстаўнікі каардынацыйнай рады, нау латушкі, офісы Тихановскай будуць там на месцы удзельнічаць там, дзе магчыма. А ці вядома штосьці пра афіцыйны бок, маю на ўвазе ўладу, ці хтосьці іх будзе запрашаць, ці на нейкім узроўні будуць прадстаўленыя? Мы ведаем, што канцлер Шаленберг запрашаў прадстаўнікоў рэжыму і нібыта запрашалі прадстаўнікоў Расіі. Мы не ведаем, хто пацвердзіў, якім гэта будзе складзе. Хутчэй за ўсё, на маё асабістае меркаванне, гэта можа быць нейкі эксперт, задача якога будзе сабраць інфармацыю пра канферэнцыю, і то, калі гэтага эксперта адпусцяць. Але вы ж самі бачыце, што рэжым зараз баіцца перамовы як агня. Яны баяцца сядаць за круглы стол з прадстаўнікамі дэмакратычнай супольнасці. Нават у парламенцкай асамблеі АБСЕ прадстаўнік Лукашэнкі Савіных усяляк пазбягае, шугаецца, хаваецца ад Тихановскай любых дыскусіяў пра Беларусь. Я думаю, што яны у такой сітуацыі, калі седзячы ў бункеры, не робячы нічога, яны могуць працягнуць сваё жыццё. А будь-якая размова, гэта такі шлях да заканчэння крызісу, а значыць, да заканчэння іхняга кіравання. З іншага боку, Аўстрыя — это тая краіна, якая традыцыйна была, у двухкосці, канешне, лабістам пэўным улады. Я маю на ўвазе, калі трэба было штосьці вырашыць, нават асабістыя Лукашэнкі аперацыі, ён ляцеў у Аўстрыю, хаця санкцыі былі там у развязе. Зноў жа, шмат нейкіх там схемаў было быццам бы на Аўстрыі завязана. У прынцыпе, Аўстрыя пасля вайны яна выконвала такую місію нейтральнай краіны, якая была пасярэднікам паміж бакамі. Ці калі яна адмовіць, я маю на ўвазе Беларусь, Менск, калі адмовіцца ад такой сустрэчы, ці гэта будзе раўназначна таму, што на ніякі ўжо перамовы дакладна рэжым Александра Лукашэнка ісці не збіраецца. Аўстрыя сапраўды другі пасля Расіі інвестар у беларускую эканоміку. У цэлых сектарах эканомікі яна дамінуе, гэта і тэлекамунікацыі, і дрэваапрацоўка, і мае эксклюзіўныя кантракты, такая кампанія Капш. Безумоўна, у Аўстрыі ёсць свае інтарэсы быць прадстаўленай у Беларусі, і яны зацікаўлены ў вырашэнні беларускага крызісу. Разам з тым, Аўстрыя досыць прынцыповая ў пляне падтрымання беларускіх дэмакратычных сілаў. Светлана Тихановская тройчы была, сустракалася і з міністрамі, і з канцлерам двойчы, з прадстаўнікамі МЗС на міжнароднай арэне. Аўстрыя падтрымала ўсе санкцыі, якія былі, і падтрымку грамадзянскай супольнасці ў еўразвязе.
таму вінаваціць, што яны лябісты, не даводзіцца. Разам з тым у Вене знаходзіцца штаб-кватэра АБСЕ, у Вене знаходзіцца вядомая дыпламатычная акадэмія, якую таксама мы запрасілі да ўдзелу альбо саўарганізацыі асобных панеляў па Беларусі, якую, дарэчы, заканчваў Макей Уладзімир. І мы стараемся проста скарыстацца менавіта гэтай магчымасцю, каб пачаць размаўляць. Нават калі там не будзе прадстаўнікоў Лукашэнкі асабіста, было б добра, каб там былі прадстаўнікі розных сектароў і палітыкі, і эканомікі Беларусі. Ёсць уяўленне, што ўсё вырашаецца толькі ў адміністрацыі прэзідэнта, там, дзе Лукашенко, але ж гэта не так. Ёсць вельмі шмат групаў з рознымі інтарэсамі ўнутры рэжыму, якія пакуль што па той бок рэжыму, але якія таксама шукаюць выхаду з сітуацыі. І з імі трэба пачаць размаўляць, але хутчэй за ўсё гэта размовы будуць не публічныя. І ў Вене частка дыскусіі будзе адкрытая для публікі і медыяў, але асноўная частка хутчэй за ўсё будзе не публічная, хаця рана казаць, пакуль няма афіцыйнай праграмы. Пасля выбараў апаненты Лукашэнкі агучылі 3 патрабаванні. Гэта вызваленне палітзняволеных, пакаранне тых, хто ўчыняў гвалт і правядзенне новых выбараў. Так што, па сутнасці, можна новага абмяркоўваць тады ў Вене? Задача перавесці гэтыя патрабаванні ў практычную плашчыню, узяць каляндар, маркер і пачаць пазначаць, калі мы бачым правядзенне новых выбараў, калі мы бачым вызваленне палітычных вязняў, якім чынам мы бачым фармаванне выбарчай камісіі, якая роля магчымага рэферэндуму ва ўсім гэтым, і ці ўвогуле ён патрэбны да новых выбараў. Бо наша пазіцыя, што ён павінен быць альбо сумешчаны, альбо пасля выбараў. Бо выбары гэта першая неабходная справа, якая стала прычынаю крызісу. Як толькі мы пачнем класці гэтыя патрабаванні на каляндар, ператвараць у канкрэтны план, мы пачнем рухацца наперад. Пакуль што мы бачым, што Лукашенко заганяе сябе ў тупік, ўсё больш і больш арыштоўвае людзей, знішчае грамадзянскую супольнасць і знаходзіць сабе больш і больш ворагаў унутры ж апарату і рэжыму, які ён сам сабе збудаваў. А дэмакратычная супольнасць усё больш і больш церпіць ад рэпрэсіяў. І той бок разумеюць, што крызіс не вырашаецца, старонкі перагарнуць не атрымаецца без новых выбараў, але нехта проста павінен зрабіць гэты крок насустрач. І мы са свайго боку гэты крок насустрач робім, таму што разумеем, што каштоўнасць захавання беларускай дзяржаўнасці, вырашэння крызісу, зберажэння жыццяў, яно нашмат больш важнае, чым палітычныя амбіцыі. Ты сказаў якраз пра рэферэндум, які мае адбыцца ўжо праз 4 месяцы, канстытуцыйны рэферэндум, так званы. Ці ёсць нейкая пазіцыя штабу Святланы Ціханаўскай наконт гэтай падзеі? Ці вы маеце нейкую прапанову грамадзянам, якія падтрымліваюць вас або інакш не падтрымліваюць уладу? Мы пакуль не разумеем ввогуле, што это за рэферэндум і што там будзе ставіцца на абмеркаванне. Адно пытанне, Ярмошына сказала, адно пытанне, ці падтрымліваеце вы прапанову, не внесеную Лукашенко? Неважна, што сказала Ярмошына, ўсё яшчэ памяняецца да лютага. І тое, што мы сёння маем, гэта адзін кантэкст. Тое, што будзе ў лютым, гэта іншы кантэкст. Таму казаць зараз дакладна, як галасаваць на рэферэндуме, як себе паводзіць, мы не можам. Мы спрабуем выпрацаваць адзіную пазіцыю з палітычнымі сіламі, з НАУ, КС, рабочым рухам, байполам, іншымі ініцыятывамі, каб калі рэферэндум будзе абвешчаны, мы далі вельмі ясную інструкцыю, як мы дзейнічаем. Наша задача цяпер гэта сарваць. Это не даць Лукашенку перагарнуць старонку. Это не даць яму магчымасці легітымізаваць сваю ўладу. Сарваць, каб рэферэндум не адбыўся, а гэта можна, каб ён не быў прызначаны, альбо каб яму проста не хапіла ні галасоў, ні магчымасці пацвердзіць сваю легітымнасць. Відавочна, што і Лукашенко пачынае вагацца, ці патрэбны яму гэты рэферэндум. Магчыма, гэта не ягоная ініцыятыва, а гэта на яго ціснуць таксама. Таму мне ўсё больш і больш здаецца, што ўвогуле рэферэндум не будзе праведзены. Зараз будь-што Лукашенко абвесціць, гэта можа прывесці да чарговай хвалі мабілізацыі, пратэстаў, і людзі ўнутры рэжыму гэта таксама разумеюць. Хацеў бы я закрануць пытанне забастокі, якая паводле Сергея Дылеўскага адбываецца ўжо другі дзень, раскручваецца. Штаб Святланы Ціханаўскай не падтрымліваў гэтую ініцыятыву, прынамсі публічна, так? Тым не менш, вось сёння якраз ранкам у нас было інтэрв'ю з Сергеем Дылеўскім, ён сказаў, што учора у першы дзень страйку у ім прыняло ўдзел 10-30% людзей, такія проста не выйшлі на працу. Разумела, пад рознымі прычынамі, там ад бальнічнай да нейкіх там адпачынкаў, все іншае.
Увогуле, як вы ставіце як штаб да гэтай ініцыятывы, чаму вы не падтрымалі яе? Ну, па-першае, мы падтрымліваем сам фармат забастоўкі. Гэта адзін з найбольш эфектыўных і бяспечных спосабаў адстойваць свае правы. І забастоўка павінна быць часткай нейкай большай стратэгіі. Яна павінна весці да паралізацыі прадпрыемстваў. Людзі павінны бачыць, адчуваць плячо адно аднаго, павінны разумець, што гэта не выхад альбо адмова выходзіць на працу, яна нейкім чынам паслабляе рэжым. Праблема забастоўка, якая зараз абвешчаная, проста не выхад на працу, тым, што яе цяжка візуалізаваць, яе цяжка праверыць, цяжка ацаніць. На жаль, вось тыя фотаздымкі, якія публікуюць у інтэрнэце, вельмі цяжка рэальна ацаніць маштаб. Ці сапраўды гэта 1 мільён чалавек, ці гэта 10 000 чалавек, ці 100 чалавек, гэта немагчыма. Таму, магчыма, у гэтай прапанове Сергея Дылеўскага бракуе адказу на пытанне, што далей, якім чынам, як гэта візуалізуецца. Вельмі важна, каб забастоўка і любы пратэст, калі ён абвяшчаецца, каб ён не прыводзіў толькі да арышту. Ён павінен перарастаць у нешта большае, ён павінен ісці па нарастаючай. Ёсць меркаванне, што забастоўка, якая была абвешчана 1 лістапада, не падрыхтаваная. У прыватнасці гэта меркаванне рабочага руху. Офіс Святланы Ціхановскай ні ў якім разе не забараняе. І не наша задача тут забараняць забастоўкі, падтрымліваць, не падтрымліваць. Мы падтрымліваем любыя ініцыятывы, якія накіраваны на змену сітуацыі. Але мы, магчыма, самі не заклікаем да гэтай забастоўкі, прынамсі, не цяпер. Мэта Сергея Дылеўскага, як ён сказаў, зноў жа нам, гэта захаваць людскія жыцці, каб людзі не хадзілі на працу і не развіваўся каранавірус. У прынцыпе, ён не хавае таго, што не ягоная мэта, каб людзі сёння вывешвалі сцягі белчу-на-белую ў цэхах розных прадпрыемстваў, што гэта проста такая раскачка, кансалідацыя, каб людзі пабачылі, што нейкі жэст, што яны разам. Зноў жа, ён прапанову прыводзіў прыклад таго самага рабочага руху, які ставіць мету там рэгістрацыі ў чат-боце 138 000 чалавек, якія гатовыя да забастоўкі, а там яшчэ няма 10%, ці ёсць, можа, 12%, і што такім тэмпам страйк, які будзе праз 5 гадоў абвешчаны. Тады, можа, інакш пытанне, ці разглядае і якіх умовах такі страйк штаб Ціхановскай, ці ўвогуле, прынамсі, ты бачыш логіку гэтага працэсу? Я бачу логіку, што страйк, выхад на вуліцу, медыйная кампанія павінна быць часткай большай стратэгіі. У нас ёсць стратэгія, выпрацаваная каардынацыйнай радай, офісам Ціхановскай, Бабарыка, Латушкі, іншымі арганізацыямі. Мы гэтай стратэгіі трымаемся. Гэта пастаяннае ўзмацненне ціску на рэжым, гэта пабудова структураў, гэта разбудова медыйнай інфармацыйнай сеткі, дапамога рэпрэсаваным. Усё тое, што дазваляе нам нарошчваць рэсурсы, подцягваць рэсурсы, расколваць рэжым. І кожнае дзеянне публічнае, адкрытае, вулічны пратэст забастоўка ў тым ліку, яно павінна быць часткаю гэтай стратэгіі. І яно павінна ісці па нарастаючай. Гэта значыць, мы пачынаем сёння з маленькага, зато трошкі больш, трошкі больш, трошкі больш. Вельмі важна, каб тая забастоўка, якая распачнецца, каб яна мела менавіта пазітыўную дынаміку, каб яна нарастала, каб людзям было зразумела, што іх становіцца ўсё больш. Ёсць розныя фактары. Кантэкст сённяшняга дня і кантэкст, як я вам гаварыў раней, у лютым можа памяняцца. Можа быць, калі будзе абвешчаны рэферэндум, ён і будзе вось гэтай датай, гэтым дэдлайнам, і тады саспее і рабочая супольнасць, і не толькі да страйку, а можа быць, саспеюць і да выхаду на вуліцы. Я думаю, што калі пачалі вызваляць людзей, гэта таксама будзе новым элементам, новым фактарам, які можа паспрыяць і паўплываць на вулічныя пратэсты і на магчымасць забастоўкі. Ці сёння гэта той крытычны ключавы момант, які пераломіць сітуацыю, я не ўпэўнены. Але і не выключаю, таму што ніхто дакладна спрагназаваць, якім чынам, якое дзеянне адаб'ецца на сітуацыі, мы таксама не можам. Можа быць, гэтае дзеянне, якое зараз адбываецца, што людзі далучаюцца да гэтай віртуальнай забастоўкі, не ходзяць на працу, оно таксама будзе нейкім трыгерам, які дапаможа. Мы сказаць дакладна не можам, таму асуджаць дакладна мы нікога не будзем. І апошняе пытанне датычыць самалёта Ryanair з Романом Партасевічам. Ты сёння напісаў раніцай у тэлеграме, што беларускія ўлады ці рэжым зацікаўлены тым, как мага хутчэй гэта ўсё скончылася. У цябе свая версія. Чаму
можа інакш патлумачыць, чаму ўвогуле гэта так цябе здзівіла? Здавалася б, для Лукашэнкі гэта норма, но чым хутчэй скончыцца расследаванне, тым хутчэй будзе абвешчаны зноў пачатак для палётаў над Беларусю, палётаў з Беларусі і ў Беларусі. Мяне здзівіла іншае. Мяне здзівіла, што яны зацікаўлены тым, каб справаздача ў той прамежкавай рабочай форме, якой яна ёсць цяпер, была апублікавана. Мы бачым, што лукашэнкаўскія лябісты, МЗС, макеевцы зараз усе актыўна працуюць над тым, каб спаралізаваць працу міжнародных арганізацый, працу місіі, якая збірае доказы злачынства Лукашэнкі і пачала сваю працу пару тыдняў таму назад у Варшаве, Вільні і Кіеве. Гэта місія Верховнага камісара па правах чалавека. Яны стараюцца ўсялякім чынам падкупіць альбо падгаварыць міжнародныя асацыяцыі, прафсаюзы, міжнародную гандлёвую арганізацыю, сусветную гандлёвую арганізацыю, тым ліку, каб адмяніць альбо не ўвесці санкцыі супраць Беларусь калія. Маўляў, гэта паплывае на харчовую бяспеку. Гэтаксама і з ІКАО. Яны па нашай інфармацыі, па нашых адчуваннях, яны спрабуюць усяляк акучваць, апрацоўваць следчую групу, паказваючы, што, маўляў, была пагроза, таму ўсе дзеянні па пасадцы былі правамерныя. Разам з гэтым многія эксперты, у тым ліку прадстаўнікі розных краін ІКАО, не згодныя, што гэтыя дзеянні па пасадцы былі правамерныя, Яраш Пратасевіч. Таму вось тое, што зараз было вырашана адкласці публікацыю, гэта хутчэй вынік працы тых, хто хоча справядлівага расследавання і аб'ектыўнай ацэнкі дзеянняў Лукашэнкі. Ім здаецца, што да лютага ў іх будзе болей доказаў, каб пацвердзіць віну рэжыму і прыцягнуць яго да адказнасці. Магчыма, калі няма гэта і цяпер доказаў, магчыма, сапраўды гэта адбылося па нейкім сукупе фактараў розных сукупнасці і па вялікім рахунку тут ніхто не вінаваты і аднавіць варта зноў тыя палёты, як мяркуеш? Я думаю, што аднаўленне палёту, все-таки палёты ж забараняла не ІКАО, палёты забараняў Еўразвяз і асобныя краіны, таму тут сувязь ускосная. Нават калі ІКАО скажа, што сапраўды была пагроза, сапраўды была бомба і ліст ад Хамасу, гэта не значыць, што Еўразвяз узновіць палёт. Еўразвяз не залежыць ад гэтай справаздачы. Справаздача – это просто дадатковы аргумент, каб распачаць міжнародны трыбунал. І вось гэта тое, чаго баіцца рэжым. Ён баіцца справы ў міжнародным судзе ААН супраць рэжыму Лукашэнкі. Гэта ўжо зусім іншы ўзровень. Польшча і Літва могуць падаць пазоў у міжнародны суд ААН і не чакаючы справаздачы ІКАО, але справаздача дала бы ім дадатковыя аргументы, каб гэты суд выйграў і адбыўся як можна хутчэй. Але важна, што ІКАО напіша ў рэкамендацыях. Бо гэта ж тэхнічная арганізацыя, ІКАО гэта частка ААН. І яна можа зрабіць спіс рэкамендацыяў, перадаць у суд, пачаць следства, перадаць у Раду бяспекі. Так вось наше чаканне, мы вельмі хацелі, каб рэкамендацыі ІКАО былі максімальна жорсткія, каб была вельмі ясная фармулёўка, што тое, з чым мы сутыкнуліся, гэта акт міжнароднага тэрарызму. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў ранак вячорка, дарацца Святлана Ціханаўская. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гриневич. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.